Цяпер галоўнае нічога не пераблытаць і ўсё правільна зрабіць. Прывітанне ўсім. А што ты робіш? Хачу упрыгожыць наш дом і двор, няхай ён будзе самым лепшым. І ты гэта думаеш на доме развешиваць? О, што прыгожа і здалёк бачна. Падчас навагодніх святаў усе двары будуць упрыгожаны такімі гірляндамі. Усе? А я хацеў, каб толькі наш двор быў самым незвычайным, і ўсе прыходзілі і здзіўляліся. Над гэтым трэба падумаць. І можа не адзін дзень. Топа, а ты не хочаш, каб мы з тобой зараз падумалі? Ой, хітранькі які. Я свае ідэі прапаную, а ты імі карыстацца будзеш. Чаму адзін я? Мы разам. Не, так не пойдем. Давай так. Ты малюй двор сваёй мары, а я сваёй. А можа, увесь горад можна намаляваць? А чаму і не? Можна і горад. Тады давай ты будзеш там сядзець, а я тут. Адсоўвайся. І тады дамовімся. Пакуль усё не зробім, не глядзім, што ў сябра атрымалася. Па лапах. Па лапах. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, а что ж вы такое прыгожее малюете? Вы, дзядуля Добрадзей, глядзіце, калі ласка. Толькі Топу пра мой малюнак нічога не расказвайце. Гэта вы мой малюнак глядзіце, а Дзюму пра яго ні слова не кажыце. Ага, разумею, у калыханцы нейкія таямніцы і сакрэты з'явіліся. Пакуль што так, але вам можна глядзець. Мы горад сваёй мары вырашылі намаляваць. Так, а ёячкі, якія ж у вас розныя гарады атрымліваюцца. Дзядулечка, і вы, калі ласка, горад сваёй мары намалюеце. І я? Лічыце, што ў мяне атрымаецца? Ну, вядома ж, атрымаецца. Толькі вы спачатку добра-добра падумайце, што на вашым малюнку павінна быць, а ўжо пасля заловак бярыцеся. Топа, ты хотел сказать 7 разов подумайте, дядуля Добрадзей, а пасля малюйте, а? Менавіта так. Ой, толькі мастак з мяне не вельмі. Ну, а чарціць вам лепей, прасцей? І гэта таксама нелюбімая справа моя. Ну, тады, дядуля Добрадзей, раскажыце, як горад вашай мары павінен выглядаць? Раскажу, толькі спачатку разгледзім ваши малюнкі. Я першы. Мой горад самы прыгожы і цікавы атрымаўся. Усіх запрашаю яго. Ага, так, паглядзім. Ой, дядуля Добрадзей, вы што-небудзь разумееце? Я разумею, што гэта горад навукоўцаў, і тут паўсюль праводзяць доследы. Так, і кожны дзень навукоўцы сустракаюцца і налажваюць вялікі каляровы феерверк. А ў госці адзін да аднаго не ходзяць, але оставіш на касмічных караблях. Здорово. Я б у такім горадзе не хацеў жыць. О, гэта чаму? Ну, таму што я высока лятаць не буду, зваліцца баюся. І я не вельмі люблю, калі феерверкі над вухам бахаюць. Ой, цікава, пра які горад ты марыш, Топачка? У мяне самы салодкі горад у свеце. Не, чаму ў свеце? Ва ўсім космосе. Горад, які можна з'есці? Што гэта за жарт? Ніякага жарту. Усё вельмі сур'ёзна. Ідзеш па вуліцы і цукеркі зрываеш з дрэва. А потым букет з сушкі пячэння дадому можна прынесці. Гэта горад для сапраўдных ласуноў. А ўзімку, калі ідзе снег, як цукеркі зрываць з дрэва? Ага. Узімку? Дайце падумаць. Думай, думай, толькі што ты прыдумаеш? А тое! Узімку у маім горадзе усё будзе з марожанага. І нават снегавічкі з марожанага. І дзеці будуць гуляць у снежкі з марожанага. Ого, здорово, толькі вельмі холодна і ліпка. Ды і да зубнога доктара давядзецца часцей хадзіць.
Ой, я ж не паспеў усё намаляваць, але ў маім горадзе яшчэ шмат чаго запланавана. Потым вас у госці паклічу. Ой, дякую. Дзядуля Добрадзей, Так. а як выглядае ваш горад мары? А мне вельмі падабаецца наш калыханачны горад. Тут і казкі, і загадкі, і гісторыі у кожным куточку ёсць. Гэта ў вашым чароўным куфры і казка, і гісторыя. Вось бы у кожнага былі такія чароўныя куфры. О. У кожным доме. Добрая ідэя. Кожны з вас можа падрыхтаваць шмат падарункаў з сакрэтамі і скласці ў невялікі куфар. А калі госці прыйдуць, можна правесці для них невялічкую экскурсію па таямніцам свайго куфра. Так. О, я зараз жа займуся пошукам цікавых экспанатаў. Не-не-не, мае любыя, час позні. Прапаную паглядзець мультфільм, а ўсе гульні перанесці на заўтра. А можна мы з топам самі куфар адчынім? Ого, калі ласка, мае даражэнькія. Куфар чароўны, калі ласка, перанясі ў мультыплікацыйную казку. Ну вось. Сёння я вельмі хачу убачыць горад сваёй мары ў сне. І я таксама. Сёння ў мяне будзе самы салодкі сон. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.